Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, да важных навінаў і падзеяў, да культуры. Таму што сёння ў нас у студыі нарэшце дайшла, ўсё неяк не супадалі то маршруты, то графікі, то яшчэ што-небудзь, але кіраўніца і дырыжорка калектыву Канкордыя хор, заснавальніца вольнага хору і беларускай школы імя Равенскага у Варшаве Галіна Казіміроўская. Добрый дзень, спадарня Галіна, што вы так на мяне такімі нейкімі ўжо вывочкамі так паглядзелі? Нарэшце, я так атрымалася. Тут жыць какие-то хваробы, вірусы, все так, ну і да, ігра. Хваробы хваробамі, але я вот пералічыў гэта ўсё, і гэта ж не ўсё, чым вы займаецеся. Я так подозрюю. Так, ёсць яшчэ трохи. Давайте, можа быць, пачнем мы з вами перад пачаткам ось стрыму. Узгадалі Лондан, дакладней не Лондан сам, а Скарынаўскую бібліятэку, якая знаходзіцца ў Лондане, і вы так сказалі, як родны дом. Так. Што новага у Скарынаўцы, ці дакладней, што новага са Скарынаўкі вы прывезлі? Ну, я, дарэчы, зараз апошні раз, калі была ў Снежні, уже ездила не за нейкімі новымі і новымі архівамі не займалася. Моя была задача уже поставіць фінальную кропку ў архіве Куліковіча, што было зроблена. То бок цалкам ён быў дароблены, фіналізаваны і уже, скажем так, зданы. Все, ён уже на 100% гатовы, ён уже вот хуткім часам там частка перакладзена будзе па-ангельскую мову, тому што гэта у Брытаніі знаходзіцца архіў, таксама павінны быць магчымасць мець доступ і ангельскамоўны людзям. Ну, то бок, да, я ехала туды, каб скончыць гэтую справу. Ведаеце, у меня был таксама такі вот этот гештальт, 2 гады я гэтым займалася, і нарэшце вось яно дайшло, і это, конечно, такое, это вялікая праца, і гэта, я вельмі спадзяюся, што дзякуючы гэтай працы яно будзе вельмі цікавай далей людзям увогуле пазнаёміцца. З гэтай працы вынікае моя тут наступная праца, якой я займаюся, таму што я вырашыла, што каб данесці грамадству, што такое, што ўвогуле уяўляе сабой асоба Куліковіча, я вырашыла, што трэба зрабіць кнігу. І у тым ліку я займалася там падрыхтоўкай да кнігі. Гэта будзе кніга дакументальная, гэта будзе збор рознай дзейнасці Куліковіча, яго артыкулы, яго ліставання, у него вельмі цікавае ліставанне, як з Наталіяй Арсеньевай, і з Алесем Карповічем, з рознымі беларускімі арганізацыямі, яго вершы. Там у яго есть просто сшыткі вершаў, у яго есть пісьменніцкая дзейнасць, усялякі выдывілі, нейкія такія пастаноўкі тэатральныя. Ну, то бок, каб бы усяго патрошкі так прасціся па яго творчай дзейнасці, як і літаратурнай, так і навуковай, і, канешне, яго музычнай дзейнасці. Ну і у гэтай кнізе будзе таксама складзены цалкам архіў Куліковіча, калі можна проста пагартаць і паглядзець, што там ёсць. Скажем так, это такі шлях да далейшай працы. Вельмі спадзяюся, што калі-небудзь будзе магчыма займацца гэтай і навуковай дзейнасцю. Ведаю, што нават зараз у Менску забаранілі адной навуковай даследчыцы афіцыйна займацца гэтай працай. Там павінен быў чалавек абараняць доктарскую, але на гэтую тэму забаранілі, але гэта ж калі-небудзь скончыцца. І таму там, канешне, поле бескрайняе для шмат розных напрамкаў. Галіну напрамку, дзе можна капаць, рыць і здабываць яшчэ, ну, вот эти веды, аналізаваць, рабіць з гэтага іншыя новыя ўжо прадукты навуковай дзейнасці. Ну і, канешне, творчая дзейнасць. Спадзяюся, што калі-небудзь асобнай марай стаіць выданне нотнага матэрыяла Куліковіча. То бок на сённяшні дзень ніводныя творы афіцыйныя, то бок нармальна не выдадзены. Там все знаходзіцца ў рукапісах. Таму это нейкая бясконцая моя, пакуль не бачу канца ў гэтай справе, але, ну, варта рабіць. Для тых, хто, ну, можа быць, так вот не злавіў нашу адкуль што ўзялося ў нашай гэтай размове, мы, можа быць, коротенька нагадаем, што у Лондане ёсць з даўніх часоў, ўжо пасля Другой сусветнай вайны была заснаваная... В 71 годзе.
В 1971 годзе. 1971 годзе была заснаваная бібліятэка беларусамі дыаспары Лондона, Великабрытаніі, і туды збіралі шмат розных матэрыялаў, звязаных з Беларусі, з беларускай міграцыяй. Дакладней, беларусы, якія выехалі ў міграцыю, нейкія там іх творы, іх лісты, іх, ну, карацей кажучы, бібліятэка, дзе вялікія вельмі архівы, як і ў любой бібліятэцы. Але наколькі я разумею, мы нават не ўяўляем сабе, вот вы зараз узялі тую асобу, якая вам як харавому чалавеку цікавая, але там не пачаты край работы ў тых архівах. Глядзіце, нам неяк пашанцавала, што менавіта вся спадчына Куліковіча яна патрапіла ў Скарынаўку. Яна не згубілася, як шмат чаго. Таму Скарынаўка з'яўляецца адзіным месцам такога агульнага захавання ўсёй спадчыны Куліковіча. І так, я спачатку да яго звярнулася менавіта за харавой спадчын, таму што яго большасць творчасці это якраз ён пісаў для хора, але так апынулася, што ён аказаўся яшчэ і вельмі шмат і вакальных твораў, цікавых інструментальных, фартэпіянных. Ну, карацей, там такі шырокага профіля, грунтоўны, моцны, прафесійны кампазітар, які дакладна патрабуе нашай увагі. Я ўжо, ну, не кажу пра яго оперы, яны даволі вядомыя. Всеслав Чарадзей, Лясное возера, Кацярына, ён напісаў 3 оперы. У нас умоўна, ну, увогуле беларускіх кампазітараў, які пішуць оперы, ну, можна на пальцах пералічыць, калі мы так вось возьмем нашу гісторыю, не можам раскідвацца. І што тычыцца іншых архіваў, там яшчэ знаходзіцца архіў Гая Пікарды. Ён, ну, такая дзіўная асоба, цікавая асоба, таксама вельмі шмат зрабіў для беларускай культуры, сам ён юрыст па адукацыі, не музык, але таксама быў вельмі закаханы беларушчыну і беларускую харавую культуру. Ён ездзіў у Беларусь на конкурс «Магутны Божа», ён там сябраваў з усімі нашымі кампазітарамі, дырыжорамі. Ён якраз назбіраў таксама, да яго дасылалі шмат і сучасных кампазітараў. У нас кампазітары, якія пісалі, ну, і пішуць дагэтуль у стол, і это проста нідзе таксама не выдаецца. Гэта больш такі архіў, там не столькі ёсць нейкіх каштоўных гістарычных рэчаў, колькі проста там таксама варта навесці парядак, таму што ёсць ліставанне цікавае, ёсць цікавыя нейкія водгукі, то бок гэтыя таксама матэрыялы могуць быць нам карыснымі. Трошку зачапіла, я там убачыла, але вельмі мала засталося, напрыклад, такое прозвішча, як Змітрый Верасаў. Але, на жаль, мы не ведаем дагэтуль, якім чынам, магчыма, ён таксама жыў у Нью-Йорку ў міграцыі і ў Нью-Джерсі, і там ён пахаваны. І ў архіве Куліковіча знайшлося некалькі яго твораў. Ну і адзін з такіх самых каштоўных – гэта рэквіем. Гэта беларускі рэквіем, напісаны беларускім кампазітарам. Гэта, бадай, адзін рэквіем. Але ён напісаны настолькі складана, што я не ведаю зараз ніводнага хора, ні ў Беларусі, ні мы тут, хто можа гэта выканаць, таму што гэта напісана ў 12-тонавай сістэме, а танальная музыка, это як бы, ну, як Стравінскі. Вот наш беларускі Стравінскі аказаўся, вот это Зміцер Верасаў, это шэдэвральны твор, які толькі можна себе уявіць, але, ну, сіл на гэта выкананне у нас прафесійна не хапае. Я кажу, нават у Менску не ведаю, хто бы зараз, які найлепшы дзяржаўны хор мог бы гэта заспяваць. Але тут яшчэ, ну, это толькі трошкі, што мы можам бачыць. Я пакуль не знайшла далей шляхоў, дзе яго спадчына, таму што ён пісаў сімфоніі, і крупныя творы. Ёсць, я думаю, што такая страта у нас у любым выпадку, што мы пра шмат чаго не ведаем. І я нават і не ведаю, ці мы даведаемся, таму што не ўсе змаглі, ну, нейкім чынам добра гэты спадчыну сваіх там сваякоў ці знаёмых кудысьці прыстасаваць. Вот як жонка Куліковіча проста 10 заравенна скрыняў перадала, там, я нават не ведаю, якім шляхам, в сэнсе, што, ну, это было такі шлях з Чикаго. Але, ну, не ўсе ж так рабілі. Таму, канешне, такіх адкрыццяў хацелось бы, канешне, хацелось бы знайсці музыку Тыраўскага, раптам дзесьці яна захавалася. Хацелось таксама не адчыняць тыя імёны, пра якія спадчыны якіх так мала засталося. Але нас у Скарынаўцы я не магу сказаць, што я ведаю ўжо ўсё, таму што я там, конечно, я будую музычны аддзел, і на працягу гэтых гадоў усё, што я знаходзіла ў Скарынаўцы, звязана з музыкай, я збірала ў адзін пакой, каб оно хаця б так візуальна было зразумела, што там знаходзіцца. І, конечно, і так, щоб я ўжо цалкам усю гэтую музычную бібліятэку прапрацавала. Не, это просто патрэбна яшчэ больш часу. Вось, і я думаю, што яшчэ нейкія адкрыцці, конечно, мяне чакаюць, і не толькі мяне, спадзяюся.
Ну так, сапраўды, вот колькі слухаю, вельмі спадзяюся сам патрапіць у бібліятэку у Скарынаўку, каб ну хаця бы вот просто паглядзець, пахадзіць, адчуць вось гэты настрой і ўсё астатняе. Спадзяюся, атрымаецца. Давайте пра іншае. От акурат такі Вожык Патрыёт, па-першае, дзякуй вольнаму хору, піша, за файны навагодні кавер на грай. І далей пытанні как бы пра вольны хор, адпаведна, давайте пра яго. Ну ён дае пытанне сваё, але ад яго штурхнемся і пойдзем далей. Ён пытаецца: набліжаецца дзень волі, а ці рыхтуецца вольны хор, мабыць нейкія выступ ці штосьці агулам новае. Так что давайте пра новае, адметнае, чым займаецца вольны хор. Ну давайте адразу пра дзень волі. Так, конечно, мы не можем не удзельнічаць і не выказвацца ў гэты дзень. У нас будзе канцэрт у Гданьску, музеі салідарнасці на дзень волі. Ён будзе, правда, не зусім такі традыцыйны канцэрт. Мы хацім на гэтым канцэрце прэзентаваць наш альбом, наша песня. Вось альбом, які мы выдалі, у жніўні мы яго прэзентавалі ў онлайн-прасторы, а зараз хацім фізічна яго. І ён будзе абрамлены тэкстамі і такімі... Весь альбом, он вельмі беларускі, такі пранікнуты нашай тугой парадзіме, і ну, не будзем ад гэтага уцікаць, гэта наша рэчаіснасць. І там будзе такі, у нас будзе вядоўцы, такі, адзін будзе фізічна удзельнічаць, другі онлайн, і гэта таксама вось наша сённяшняя рэчаіснасць, хтосьці тут, хтосьці там. Вось, і это будзе такі, ну, можа, нейкім сэнсе больш лірычны канцэрт, мне так здаецца. Магчыма, яшчэ мы тут зараз вядзем перамовы, можа, мы так атрымалася нешта, што мы ў Варшаве не выступалі ўжо, ну, так, паўнавартасным канцэртам, а не акцыямі, больш за 2 гады. Ну, так, неяк так сталася, так называецца. Дарэчы, прасталася так, песня будзе, таксама распавяду. Але можа, мы так, калі не на самое 25 сакавіка, можа, дзесьці вот у гэтым перыядзе яшчэ ўсё ж такі зробім у Варшаве канцэрт. Даволі складана заўсёды з пляцоўкай. І гэта такой часам прыпон, таму што мы не прадаем квіткі на канцэрт, і з намі так супраца такая сабе ў сэнсе, што это толькі дакладна павінна быць нейкая пляцоўка, якая нам адкрываецца. Ну і это павінна быць вялікая пляцоўка, таму што ну, мы зусім у такім камерным нейкім памяшканні ці там ну, таку невялікім складана будзе, хочацца даць шанс патрапіць большай колькасці людзей. І чым мы зараз яшчэ займаемся? Вось песня «Грай», якая мы заспявалі, мы рыхтуем такую цэлую праграму з твораў нашых беларускіх артыстаў, якія, на мой погляд, можна перарабіць у такі харавы, харавую форму. І у нас там будзе творы з Джей Морса, Левона Вольскага, Эрдарат, вось Міхалка. І Эрдарат зорамі нарэшце даробіце, да? Мы уже зрабілі все, мы уже спяваем, это у меня одна з улюблёных песняў, она так прыгожа лягла на хор, нават абсалютна, ну такая, типа, маленькая опера вось у адным, вельмі добра гучыць. І это будзе класна. Вось яшчэ мы сталі, рыхтуем 2 творы на вершы Макса Знака. Так атрымалася, што мы у студзені мы зрабілі ну, такую невялічкую сустрэчу з тымі, хто не так давно вызвалілі. І такі маленькі канцэрт для людзей, якія нават не ведаюць, што такі вольны хор, якія ўвесь гэты час былі за кратамі і абсалютна па-за нейкім такім нашым жыццём, для іх это было цалкам адкрыццём, знаёмствам, увогуле нейкім. Дарэчы, вось, можа быць, раскажаце. Я ведаю, што у вас быў такі, ну, скажем так, камерны ці такі кватэрнік вы рабілі для палітвязняў, якія вось апошнія групы былі вызваленыя, дэпартаваныя, вывезеныя у Варшаву. Так, мы не называем імёны. Вы просто скажыце вот эмоцыі, якія вы бачылі. Вось людзі, якіх затрымалі да падзеяў жніўня. Людзі, якія, можа быць, сапраўды ні разу не сустрэліся з вольным хорам дзесьці там вот у 20-м годзе. Потым яны за кратамі, яны нават не ведалі пра ваше існаванне, і вот яны чуюць эмоцыі. Это было, конечно, вельмі моцна. Это было так абсолютно не падобна на наши звычайныя канцэрты. Мне штосьці это нагадала канцэрт, калі мы спявалі ў Кіеве для наших ваяроў. Калі у них было, это было 23 год, гадавіна палка Каліноўскага. Это было так даволі
Ну і стрёмна было мне, я разумела, што гэта песні, якія яшчэ для іх нічога не значаць. Это ж мы ўжо з цягам там ад 20-го года сталі іх слухаць, ну, яны сталі нашымі роднымі, а для гэтых людзей цалкам чужыя. І мы ніякі там не сімвал, да, для іх, мы просто для іх невядомая нейкі хор дзіўна выглядае і спявае, але гэта, ну, яно так добра спрацавала, абсалютна людзі былі вельмі адкрытыя, некаторыя былі ў шоку. Мы троху распавялі, што, ну, што ж мы ж не проста спяваем песню, што мы весь гэты час кажам пра іх. Мы абсалютна там не, типа, ну, всё, будуем новае жыццё, ну, прабачце, вам не пашанцавала. То бок яны ім так гэта укладаюць, яны, конечно, яны стараюцца гэта все адмітаць і не верыць, але там у турмах людзям укладаюць у вушы, што яны так пра вас забылі, с вами скарысталіся, будуюць свае еўрапейскія цудоўныя жыцці, тут неверагодныя і неверагодныя, вось это вот весь час падкрэсліваюць. Неверагодныя будуюць неверагодныя жыцці. Да, тут у нас все, значит, чырвонымі этими пастелена, грошы на нас тут усыпецца і жывем себе тут. І типа, вы тут уже нікому не вас адпрацавалі, выкінулі, вось яны, конечно, былі і здзіўлены і рады, што гэта все не так, што мы несем іх і пра іх адресна кажам, пра агулам, пра умовы, у якіх яны знаходзяцца. Гэта была вельмі цёплая сустрэча, і былі пасля размовы, і шмат, і мы працягваем камунікацыю, і мы будзем працягваць. Вот на 100%, я разумею, што мы можам гэтым дзеліцца. У нас это ёсць вот самы час, самае месца дзеліцца і нейкім чынам лікаваць гэтых людзей беларускімі песнямі. Яны, у них ёсць таксама прага да гэтай. Там абсолютно розныя людзі. Мы зараз самі не кажам, што там, не ведаю, сабраліся патрыёты і такія змагары са стажам. Там людзі бізнесоўцы, там футбалісты, не ведаю, сталыя жанчыны, просто людзі, якія выпадкова апынуліся ў гэтых сітуацыях. Але у них они зараз выкінуты, ім просто чалавечнасць патрэбна. Вот мы праз песню і праз беларускую песню находзім нейкі шлях. Там мы ввогуле хацелі, нам трэба была нагода з імі сустрэцца. Не то, што зараз мы вот тут вам покажем песні. Просто вось нагода па-чалавечаму з імі сустрэцца і трошечку так падзяліцца тым, што ў нас ёсць. І у нас ёсць ідэя далей гэта працягваць. Мы зразумелі, што ёсць на гэта добры вялікі запыт, і што гэта трэба і варта рабіць. І есть одна, ну, была гісторыя, я думаю, што яна не з'яўляецца сакрэтам. І гэта асоба, в сэнсе, ён не баіцца пра сябе казаць. На сустрэчы был Макс, знак, чаму песні гэтыя прыйшлі. І мы пачалі наш такі маленькую гэты кватэрнік з песні «Дзе мой край». І ён стал рыдаць сам ад пачатку, так разумею, просто канцэрт. І пасля падышоў і сказаў, што кожны дзень у турме ён прачынаўся і чытаў верш Караткевіча. Это было як бы так, вот на дзень такая зарядка, даешся установкі такія. А ў гэтым вершы ўсё. Вот і ўсё, што трэба сябе, як себе паставіць, як пражыць гэты дзень. І он просто кожны дзень сабе гэта... І мы пачынаем з гэтага таксама, і это, конечно, вельмі кранула. І ўжо адразу там ён мне напеў песні, якія ён напісаў, што ў яго там все бурліць, і ідзе, кажу, давай, мы будзем спрабаваць. Літаральна там за які тыдзень я зрабіла працоўку, і мы зараз уже взялі ў працу, будзе такі дыпціх з 2 яго вершаў, і одну музыку я выкарыстоўваю, як і Макс напісаў, одну напісала сама, таму што так яно кладзецца. Ужо напісала. Да. І гэта ўжо нас, мы ўжо взялі ў працу, і гэта мы таксама дададзім да такой праграмы, на якой будзем, ну, такую праграму, мы яшчэ не абазвалі некую назву, але што гэта будзе такія творы не класічна харавыя, а што гэта вось там з поп-рок эстрады, там з бардаўскай песні, апрацаваныя ў харавую форму. І вось гэта таксама то, чым мы тут паралельна рыхтуючыся да Дня волі, магчыма, да не аднаго канцэрту, але яшчэ займаемся вось такімі творамі таксама. Мы з вами давно, калі сустракаліся, калі толькі там где-то, не памятаю, 22-й, 23-й, можа, год, мы з вами гаварылі пра тэму, такія тэмы, што спевы, удзел у харавым спяванні, у хоры вельмі для людзей, нават якія, можа, не ўмеюць спяваць, але такі, ну, вельмі эфект мае псіхатэрапеўтычны. У дадзеным, і мы гэта праходзілі, сапраўды, вельмі шмат людзей, сапраўды, якія ніколі не спявалі, зараз сутыкнуўшыся у свой час з гэтымі вот праблемамі міграцыі, усім это, яны знаходзілі паратунак, калі прыходзілі на нейкія хоры, на нейкія спевы, і хораў там было шмат, хтосьці застаўся, хтосьці не застаўся да гэтага часу, але вот я да таго, што зараз
можа быть гэтым людзям, вот гэтым палітвязням, якія зараз выходзяць, ім таксама такая вот трэба такая псіхалагічная, псіхатэрапеўтычная харавая дапамога. Так, ну я уже, ведаеце, настолькі асабліва апошні год адчуваю запыт на стварэнне там яшчэ хароў. Прыходзі мне просто фізічна, у меня ёсць 2 хора, і у нас у школе уже там 3 дзіцячых хора, то бок вот просто фізічна на маіх сіл не хапаюць. Конечно, патрэбны рукі, дырыжорскія рукі, каб ствараць, таму што кожны раз, ну то бок это как бы з нуля падымаць гэтых людзей. І конечно, гэта патрэбна, калі будуць у каго ідэя стварання хароў, іх патрэбна быць шмат рознага ўзроўня, рознага напрамку. Гэта дапамагае. І я другім хорам сваім канкордзе, вот то, што мы таксама можам рабіць. Мы робім такія праекты пагружэння, вось менавіта як такая тэрапеўтычная прастора, бяспечная, тэрапеўтычна, странная, такая дзіўная троху, іншы свет. І я акурат такі хацеў для тых людзей, якія, можа быць, не ведалі пра гэта, распавядзіце, у чым ідэя вось гэтага вашага праекта пагружэння? Я яго так придумала абсолютно рандомна, і в 2019 годзе паўплывала на гэта просто прастору, якую я апынулася, і яна так не натхніла, што я хочацца абыграць, выкарыстоўваць. Ідэя ў тым, што няма сцэны, нам патрэбна нейкая просто галерея, хол, ну то бок штось, дзе мы все на адным узроўні. Няма вот этого разрыву слухача і гледача. І што ўсе тыя людзі, хто спяваюць, там няма там звычайных, там сидзіш толькі тут ніяк інакш, то бок прастора, якой рухаюцца ўсе і паўсюль, і ўвесь час. І харысты, і слухачы. Сам эфект, вот як бы гуляе гук з розных бакоў, і ён, як відаць, як так ператвараецца ва штосьці, ніколі невядома, як он куды сабярэцца ці не сабярэцца. Вот это вот просто такі, тебе абвалакиваюць себе ў розныя акорды, да, харавы, не аднагалосся, тут менавіта спрацоўвае эта гармонія, якую прадукоўваюць чалавечыя галасы. Чалавечы голас, нават калі ты не спяваеш, он абсолютно тебе ў гэты момант самого вібрыруюць звязкі, ты як бы удзельнічаеш у гэтым працэсе. І гэта не звычайны канцэрт, дзе вось там 10 людзі, а тут я сижу, я могу тут, не ведаю, в телефоне посидзець, просто там у сваіх думках. Ты тут настолькі ўнутры, што ты становішся гэтай часткай. Неважна, ты спяваеш ці не, ты просто як бы частка музыкі, якая ў гэтай прасторе адбываецца. Мы падбіралі і падбіраем адмыслова такі рэпертуар, нават некаторыя кампазітары і пішуць нам пад гэты праект. Там, дзе ці няма тэкстаў, словаў, ці тэкст такі, які не будзе цябе замінаць сэнсамі, там латынь, ці ввогуле апошні твор, які я напісала, і это была прэм'ера на апошняй пагружэнні, там была выдуманая мова. Мне патрэбны былі просто набор гукаў, які паспрацавалі, але это просто выдуманая цалкам мова для гэтага твору. Таму што хацелася бы, каб адрозненне ад звычайнага канцэрта, мы не спяваем пра што-то. І вот вы, типа, вот песня про восень, там, не ведаю, ці песня про каханне. І ось конкретно навязана тебе уже, навязаная тема, і ты уже, типа, вось ёй. Не, на про штосьці. І это может быть, не ведаю, гучыць частка месца, только мы убираем слово. І это уже не духовный твор, а просто прыгожий твор, і ты сам себе, мы прибираем слово, ці это песня без словаў, і ты сам себе можешь намаляваць свой свет. І там ёсць, акрамя ўсяго рэпертуара і вот этих рухаў, ёсць розныя такія, я кірую заўсёды гэтым працэсам, таксама гляжу, як публіка адзываецца, адгукаецца. Там, напрыклад, гукавыя кола. Калі мы бярэм людзей просто ў кола, і вакол яго вельмі блізка з усіх бакоў. Конечно, все добравольна, нікога не прымушаем. Это важная частка. Можна все рабіць, толькі нельга фізічна блакаваць. І калі тебе не падабаецца, ты можаш сысці. Ці ёсць моманты, калі я ставлю хор у звычайную пазіцыю, прапановую гледачам встаць в хор. Вы просто становитесь паміж харыстамі. Вы бачыце дырыжора, і вы гук, вас твор вы не дасталі каля сапрана, да? Вось вы адчуваеце з гэтай кропкі, а вось як яно, оказывается, тут так гучыць. І гэта абсалютна казалось цікавым, некім себе так адрывае ў іншую прастору. Нешта такое незвычайнае. І да, гэтым ёсць нейкі тэрапеўтычны эфект. І вось на наш апошні канцэрт, які мы рабілі, вось
недавно прыйшло каля 10 чалавек, якіх мы адмыслова іх запрашалі. Мы заўсёды для такіх людзей і мінулыя разы рабілі. Я трошки заўсёды баюся эфекту, каб не, ведаеце, ну там шмат хто плача, шмат хто просто такі адпускае свае эмоцыі. Мы прыбіраем святло, каб менш было вас не разглядаць адзін аднаго, там хто як, а каб просто аддацца вот гэтым гукам. Ну і, канешне, па ўсім водгукам, якія прыходзілі ад людзей, гэта добрая справа, яна, ну, можа, на гэты вечар толькі. Я разумею, што гэта не вырашыць усіх праблемаў, але гэта трошки такога цепла, яго не хапае. І варта рабіць таксама. Я уже так думаю, што гэта, ну, весь час плануем, как бы это все. Тут у чужым горадзе, у чужой краіне, якая дагэтуль не чужая, все складанне з пункту гледжання арганізацыі ўсяго. Все пытанне заўсёды нейкія грошы, яшчэ штосьці. Мне вельмі не хапае кастрычніцкай галерэі унесладовай і ввогуле вот это все прасторы, якой можна было заўсёды па тэлесінюсе, Валі Кісялёвай сказаць, так, дзяўчаты, трэба рабіць. А тут такое все трэба загадзя і все такое. Ну вось, але будзем. Але будзе, я вот ведаю, што не пакіне гэта ўсё. Макса Знака прымусілі плакаць, ну так вот і усімі астатнімі таксама зоймуцца. Давайте трошечку пра школу Равенскага, пра дзіцячыя хары. Што зараз, наколькі запатрабаваная дзіцячая музычная школа імя Равенскага, наколькі ёсць цікавасць да яе? Ну, тут пытанне, мне здаецца, трэба да бацькоў больш, но, конечно, яна патрэбна ўсё. Прычым тут да бацькоў? Вы ж самі кажаце, ўжо 3 хоры дзіцячыя стварыліся, хаця пачыналася ўсё з аднаго. Да, у нас она все працягвае расце, і это, конечно, і радасць, і боль адначасова, таму што школа не змяшчае ўсей той дзейнасці, якая яна робіць, і таксама это ж атрымалася, што не проста заняткамі, таксама трэба пляцоўкі для канцэртаў і выхада гэтага ўсяго. І там у кожнага ў такога напрамку адбываецца нейкі ўжо свой цалкам свет. Ну, я думаю, што вы это прекрасна ведаеце, як у нас праходзяць, напрыклад, канцэрты, калі, ну, людзей столькі, што там у калідоры і паўсюль проста месца не хапае, і, канешне, тут пляцоўка таксама, конечно, запатрабавана. Тут таких пытанняў. Я б не займалася гэтым штучна, типа, даваць, ну, то бок, шмат дзяцей вырастаюць ужо. Ужо, дарэчы, ёсць дзеці, якія зараз выраслі з дзіцячага хора Мара, уже перайшлі да мяне ў Канкордію. Это ж таксама такі цуд, вот это вот, они прыйшлі да нас з дзеткамі, а зараз все, там уже 18, все, хочу спеваць у дарослым хоры, магу, і вот эта перадача, ну, нейкі, все ж таки, не прайшло так, просто, да, для кагосьці гэта было класны перыяд, нейкая такого сацыяльнага падтрымка, там, для кагосьці цікавы досвед, а хтосьці выбірае сябе і далей гэтым шляхам ісці. Это абсолютно нормально, і гэта вельмі, вельмі добра. Школа расце, і тут уже не секрет, што у нас ёсць, конечно, школа пад пагрозай, і уже об гэтым і пішуць не толькі я, што это цудоўнае месца, якім мы зараз займаемся. З лістапада не будзе больш з'яўляцца Старамейскім домам культуры, там цалкам горад робіць іншую арганізацыю, і я не бачу там, што ну, сэнсе на гэты момант я не думаю, што нас там пакінуць, потому что они робяць, ну, як бы новая інстытуцыя ўваходзіць сваімі актыўнасцямі, а мы зараз на гэты момант там вельмі нас шмат, і мы займаем там ад 15 гадзіны дакладна до 9, 6 дзён на тыдзень, адначасова 4 памяшканні. То бок это такое, ну, мы туды сур'ёзна ўвайшлі, і за што, конечно, велізарны дзякуй Марціну і ўвогуле всему, што ён робіць, але, конечно, для мяне зараз здаравеннае пытанне, што рабіць далей. Не хотелось бы гэта все спыняць, ну, зачыняць, это будзе так адчувальна для шмат каго з нас. Не толькі сэнсе я кажу пра музыкаў, а просто гэта ж цэлая структура, сем'і, бацькі, вось у нас ходзяць сем'ямі, у меня ходзяць на вакал мама з дачкой, у нас ходзяць на хор браты і сёстры, то бок это ж цэлая такая уже вось сувязь, мы як адна здаравенная сям'я, таму это вось у нас зараз даволі вострае такое, як бы такой дамоклаў меч вісіць над намі, што будзе далей, што будзе з нас у наступным годзе. Але мы працягваем, дзеці рыхтуюцца, у нас жыццё кіпіць. Мара рыхтуецца рабіць духоўны канцэрт. Туды таксама далучыцца ўпершыню наш мужчынскі
ну, хорик такі, що маленький ансамбль, і не стільки мужчинський, він юнацький, туди ходять от хлопчики там 16-18 гадоў. Я ведаю, што ў нас працягваецца наша эпапея за славным чарадзеем, якая, я спадзяюся, калі-небудзь ўсё ж такі выльецца ў кніжку, якую напісалі дзеці, і гэта таксама трэба дарабіць, але там нейкая проста фантазія, ну просто наш этот уладарнік персцёнкаў ці Гаррі Поттера, такая шматсерійная гісторыя, нейкі серыял можна здымаць. Дзяцей шмат, дарослых прыходзіць усё больш і больш, і вось гэта таксама пра тэрапію через месяц, некаторыя прыходзяць на музыку, неважна на які інструмент, на які напрамак, яны прыходзяць, ну, каб вот нарэшце штосьці для душы. І гэта добры знак, калі ты дарослы чалавек дазваляеш сябе там раз на тыдзень зрабіць штосьці менавіта для сябе. Я гэта вельмі цаню, таму што мы ўвесь час там, ну, жывем для кагосьці, асабліва калі ўсе дзеці. Ну, все лепшае грошай, час аддаеш туды. Таму для мяне людзі дарослыя, якія прыходзяць да нас, і я хочу навучыцца граць, там, не ведаю, спяваць ці што-небудзь, это таксама. І это не пра тое, што мы робім з іх. Да, хтосьці реально пачынае спяваць, і ты можаш, боже, все, можаш прадаваць квіткі на свае канцэрты, агонь. А хтосьці прыходзіць, і мне гэта все не патрэбна, я просто атрымоўваю задавальненне, развіццё, дыханне, там, ці навыкі, руки, некоторые ходят на фортепиано, як профілактика Альцгеймера. Ведаеце, это вельмі класна развівае мозги, калі трэба розныя рэчы рабіць адначасова гэтымі рукамі. Ну, сэнсе ў рознай, то бок запатрабаванне ёсць у дзяцей, у дарослых, пытанне, што каб это толькі все было далей. Вось пра далей. Я ведаю, што з аднаго боку вы выхадзілі і на улады горада. А з другога боку да вас вось пару тыдняў таму ў школу прыязджала Тихановская. Вы как бы і з іншымі там, можа быть, і з нейкімі там прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў размаўлялі. Атрымліваецца што-небудзь ці не? Ну, на сёння некага рашэння такога рэалістычнага няма, таму што все, што можа прапанаваць горад, і нават з падтрымкай дэмакратычных сіл, там ці Святланы, калі не ўключыцца, гэта ўсё роўна арэнда. Ну, бок на гэты момант мы існавалі так, што у нас не было гэтай арэнды. І гэта нам дазволіла мець такі некамерцыйны статус гэтай школы. То бок заняткі у нас, бацькі аплачваюць заняткі, але яны каштуюць так, што яны не могуць гэта себе дазволіць. Скажем так, для мяне захаваць даступнасць. Калі уключыцца ў гульню арэнда, мы проста ператварымся такую, ну, камерцыйная школа мастацтва для, прабачце, для багаценькіх. Ну і для шмат каго стане пытанне. Так, трое мне ходзяць тут на 3 заняткі. Давайте будзем абмежоўваць. То бок, вось у такім фармаце захаваць школу, вось аренды, пакуль не атрымоўваецца. Таму мы яшчэ з рознымі, таксама і з польскімі арганізацыямі шукаем магчымасцяў знайсці вось такі самы фармат. То бок, ёсць нейкая польская установа, якая пускае да сябе і дазваляе нам займацца вось такой дзейнасцю. Як бы у нее ёсць пляцоўкі, якімі яна можа проста ахвяраваць для нашай дзеі. Яны застаюцца яе пляцоўкі, яны гаспадар у гэтым будынку. То бок, вось пакуль такую схему. Конечно, марыцца аб тым, што ў нас бы з'явілася свая пляцоўка цалкам, якой мы можам валадарыць, не прыходзіцца. Не бачу нават шансаў на такую сітуацыю. У любым выпадку зараз, ну, заўсёды яна была такая магчымасць, але для тых арганізацый, якія ўжо маюць адпаведны юрыдычны статус, я маю на ўвазе вось гэтыя адлічэнні 1,5% са сваіх падаткаў, якія кожны, хто працуе у Польшчы, можа пералічваць на нейкую там структуру, арганізацыю некамерцыйную і гэтак далей. Я ведаю, што пэўны час там шмат у каго з беларускіх арганізацый, якія пачалі працаваць, але там трэба час, трэба нейкія ўмовы, каб яны мелі магчымасць. У вас уже ёсць такая магчымасць, і як, што, куды гэта ўсё даваць? У нас ёсць, у нас на всех наших сацыяльных сетках эта інфармацыя размешчана. Мы таксама збіраем гэты 1,5%. У залежнасці ад таго, якая будзе сума, конечно, можна разумець, на што можна было іх патраціць. А раптам было б столькі, што мы маглі б себе дазваляць нейкую аренду, да, каб хаця б з гэтых грошай аплачваць аренду памяшкання, якой бы функцыянавала для, ну, ввогуле як такі культурніцкі цэнтр. Але пакуль за мінулыя разы гэта была даволі малая сума, якая нам, ну, нават не пакрывала нейкі бухгалтарскія там канторы, якую мы выплачваем. І у нас яшчэ, у меня есть такая там мара, у нас ёсць шматдзетныя сем'і,
І мы ў гэтым годзе у нас была такі ананімны чалавек, які просто перадаў нам грошы, мы смаглі зрабіць такую стыпендзію для адной сям'і, у которой 4 дзяцей і 3 з іх ходзяць да нашай школы, хаця б нам на 50% зменшыць ім аплаты заняткаў. То бок такі сацыяльны, а у нас шмат шматдзетных сямей. Таму гэтыя сродкі ў залежнасці ад таго, якая будзе сума, яны калі не пакрыюць нейкія вялікія праблемы, якія мы не можам вырашыць, то ёсць такія як стыпендіі. Ёсць у нас там вот мы з Марой весь час марым дзіцячы хор прывесці, напрыклад, у Хайнаўку у ліцэй, зладзіць там канцэрт. І вот на ўзроўні там пытання транспарта, ці нейкай лагістыкі, ўжо таксама нейкія сродкі дапамаглі бы нашых дзяцей трошку паказаць па-за межамі Варшавы, што таксама было б цікава. Ну, такіх вот ідэй, якія не патрабуюць вялікага бюджэту, у нас хапае, таму гэтыя сродкі маглі бы ісці на такую справу. Ну, і адна з іх, это вот я паказала пра кніжку «Чарадзеем». Не ведаю, ці мы паглядзім, як стане жыццё, можа, мы нейкі асобны збор увогуле абвесцім, каб сабраць грошы, каб выдаць все ж таки такую кнігу. Першая кніга, якая будзе напісана цэлая група дзяцей, там, мне здаецца, 10 дакладна аўтараў у эміграцыі, вось, мне здаецца, такога яшчэ не было. Ну, вот, сапраўды, ведаеце, я некалькі бачыў допісаў у розных сацыяльных сетках, вось пасля ўзгаданага навагодняга канцэрту, які быў на Белсаце, там не толькі вольны хор з граем выступаў, там выступаў і дзіцячы хор, і шмат хто пісаў, што самае лепшае, што пабачылі на гэтым канцэрце, гэта дзіцячы хор. Але вот вы зараз сказалі пра тое, што вот хацелася б вывесці некуды на канцэрт, а ўвогуле як з канцэртамі, і не толькі ў дзіцячага хор, ну я разумею, што как бы вывесці ўвогуле за межы Варшавы пакуль нікуды не атрымлівалася, а ў канкорды, у вольнага хора. Я вот про дзіцячае асобна скажу, што это сапраўды наша такая вот зорачка і просто гордасць нашай школы, без як візітоўка просто яе. І хор гэты таксама, я магу памыляцца, але настолькі я вось ведаю, у эміграцыі это першы дзіцячы хор. Мы вельмі шмат ведаем, што стваралася ў эміграцыі дарослыя хары, фальклорныя гурткі, танцавальны рух был вельмі, а вось так, што акадэмічны хор я не сустракала ніколі. Гэта таксама вось, ну, для нас так, кропка гонару і радасці, што атрымалася. І я, напрыклад, я спяваю хоры з дзіцячых лет. Вот я вучылася ў музычнай школе, і гастролі. Гэта такая класная штука, якая аб'ядновая, якая абсалютна, ну, это драйвовая. Вот дзеці часам ходзяць, таму што будуць выезды. Мы былі 90-х годах, мы выезжали впершыню ў Германию, у нас были гастроли, нам организовывали. Боже, это было просто... Ну, мы готовы были все терпеть. Литургию Чеснокова спевать, там, катаванне музыкой, только ведали, что будуць нейкі такой. Конечно, и детям гэта вельмі патрэбна, гэта вельмі не хапае. Канцэрты і выездныя канцэрты, они так акумулююць. Трошки стрессу, але гэта вельмі добрае сябе заўсёды падвышае ўзровень. Таму, ну, у нас з дзіцячым хорам тут трэба гэтым, конечно, просто займацца. У мяне просто не хапае часу на гэтую арганізацыю. І гэта трэба ведаць, то бок ты ёсць дырыжор, ну, вось не хапае такога менеджера, які там, типа, дамовіцца, які там трэба сродкі, так, абвяшчаем, шукаем сродкі. То бок такі рухавік, які будзе такую рабіць працу. У нас просто у калектыве творцаў просто не хапае такога чалавека. Што тычыцца канкордзе ці вольнага хора, я займаюся ўсімі магчымымі функцыямі, менеджерскімі таксама. Але вот яшчэ менеджерыць просто дзіцячы хор, ну, я фізічна не магу. З канкордзе у нас таксама запланавана, мы гэта не так адбываецца часта, але ўсё ж таки адбываецца. Зараз у мінулым годзе у красавіку мы былі ў Ляйпцігу, выступалі, у нас был такі вельмі цікавы сумесны канцэрт і такой цэлы праект з Гевандхаусам хорам Гевандхауса. Мы на гэтай сцэне упершыню зала Мендельсона заспявал, увогуле это была падзея. І гэты хор зараз прыедзе ў Варшаву, і ў чэрвені мы робім як бы такі адваротны крок. І гэты праект будзе прадстаўлены ў Варшаве і Беластоку. І зараз мы падалі заявку, яшчэ не ведаю, ці атрымаецца. Мы хацім у ліпені паехаць на такі буйны міжнародны харавы фестываль, які праходзіць у Францыі. Ён будзе ў ліпені, і вось паглядзім, як яно атрымаецца ці не. За гэты час я хачу акрамя пагружэння ўсё ж такі зрабіць і сольны канцэрт канкордзе хор, тому што таксама вельмі шмат цікавай музыкі, вельмі шмат сучасных кампазітараў. У мяне так атрымоўваецца, што з вольным хорам мне важна зачапіцца за той пласт музыкі, які быў забыты гадоў 100 таму,
А з Канкордіі мне важна піарыць і прасоўваць наших сучасных кампазітараў. І якія ў выгнанні кампазітары, і якія там засталіся, але мы іх все равно спяваем. Ну, от з Канкорды атрымліваюцца там запланаваныя нейкія з вольным хорам выезды нейкія ёсць? Ну вот зараз мы поедем в Гданьск, і у нас там у маі таксама ёсць запрашэнне ў Берлін, там то бок там таксама хапае, то бок у нас там ёсць некая ўжо планы і вольны хор, ведаеце, так у нейкім сэнсе нават прасцей, тому што вольны хор заўсёды самі запрашаюць, нам до нас звяртаюцца. Мне здаецца, у нас яшчэ будзе 2 выезды увесну ў Германію, адзін будзе Берлін, а іншы будзе ну і у нас будзе выезд яшчэ ў Жэшов, это яшчэ мои харысты не ведаюць. О, інсайды тут. Ну, в сэнсе, што і тут трошки кажу, што мы калі з Канкордіі, я, напрыклад, пішу, сама шукаю, куды паехаць, то з вольным хорам працую так, што нас знаходзяць, нас запрашаюць, і цалкам гэта адбываецца. Ну і з вольным хорам ёсць абсалютна даты, якія немагчыма маўчаць. Это у нас ёсць Дзень волі, у нас ёсць Ноч расстраляных паэтаў. Па магчымасці, але ў апошнія гады ўсё радзей мы спяваем нейкія калядныя канцэрты. Ну тут проста што складанасці. І цягам, ну, як калі атрымоўваецца 9 жніўня, пакуль яшчэ такі актуальны для нас дзень. Ён не гістарычны ў вялікай перспектыве, але ён, ну, для нас важны дзень. Ну, наша такая гісторыя новай Беларусі. Да. Ну, 2 даты, якія мы дакладна не абмінаем, гэта 29 кастрычніка і 25 сакавіка. Ну і па магчымасці вось яшчэ гэтыя 2. Вось такое багатае харавое жыццё у гаспадарыні Галіны Казіміроўскай. 3 дзіцячых хора, Канкордыя хор, вольны хор. Амаль як у тым фільме, ну, говорится, 3 курткі замшевых. Вы так неправильно. Я не одна. У нас здоровенная команда. І 3 дзіцячых хоры, гэта іх там кіраўнік Даша Дзядко, цудоўная моя просто правая рука, і шмат у чым дапамагае і ў школе адміністратыўную працу. У нас там увогуле 12 настаўнікаў. Таму, конечно, гэта все. І калі мы штосьці арганізоўваем, у нас, напрыклад, арганізоўвае канцэрт нейкага класу ці хору, мы ўключаемся настаўнікамі, все дапамагаюць. Крэслы таскаць, там гарбату заварыць, там яшчэ штось. Это командная праца, школа, это цалкам і паўсюль там, дзе я знаходжуся, это не рабіце з мяне, калі ласка, такую гераіню. Это нас шмат людзей вакол, які дапамагаюць, і каманда вольнага хора, якая займаецца арганізацыяй канцэртаў, шмат бяруць на себе пытанняў, і ў Канкордіі падхопліваюць, таксама ў момант ще включаюцца і нейкі менеджеры і так далей. Пытанне, што, ну, некае так больше кіравання на адной галаве, але рук шмат і дапамогі шмат, і мы толькі разам, я б адна ніколі б жыцці не выгребла гэта. Ну, безумоўна, такія вялікія калектывы на адных плячах ніколі не трымаюцца, якія б моцныя гэтыя плечы не былі, і таму, безумоўна, гэта калектыў, гэта сумесная праца, гэта такая талака, і я спадзяюся, што такой вось беларускай талакой, там, пры падтрымцы, можа быць, палякаў, польскага боку, польскіх уладаў, как бы кіраўніцтва Варшавы атрымаецца вырашыць пытанне з памяшканнем, тому што вельмі будзе прыкра, калі з-за менавіта памяшкання будуць пастаўленыя пад пагрозу саму как бы існавання і праца школы Равенскага. Школа Равенскага ўсяго таго, што бок этой Канкордіі, вольны хор, это все одно памяшканне. І мы гэта все захоўваем, каб прывесці ў Беларусь. Нам трэба дачакацца, каб было што прывесці. Таму тут уже 5 гадоў захоўвалі, развівалі, і гэта все для таго, каб не просто распусцілася і не ведаю, разбежалася, інтэгравалася ў польскіх структурах, а каб это беларускае все ж таки зерне захавалася, нам трэба вярнуцца з гэтым. Таму... Ну, конечно. А з улікам таго, як вы там сказалі, ваша нацыянальная ідэя, каб такі Беларусь стала адным вялікім хорам? Да, мы все вольны хор, да. С таким адным вялікім вольным хорам. А каб вот вольным хорам яны сталі, трэба навыкі, досвед і все астатняе прывесці туды. Да, і больш людзей вот это все посвяціць у гэты свет і да сябе далучыць на добрай справы. Так што далучайцеся, і калі ёсць у вас такая магчымасць, бо вы працуеце ў Польшчы, плаціце падаткі, то 1,5%
калі ласка, пералічвайце на Давайте школу так. Равенска. Ці ти прыходзіш спяваць у хор, ці пералічваеш падаткі. Трэба падтрымаць справу ці голасам, ці рублём. Ну вы бачыце, мір падзяліўся на чорнае і белае, так што альбо спяваеце, альбо плаціце за ніякай дэмакратіі, да. Давайте рабіць гэта разам, хто як можа. Такім чынам пагаджаюся. Калі ласачка, Галіна Казіміроўская, заснавальніца, кіраўніца і ўсё астатняе, што толькі можна, вольны хор, Канкордія хор, школа музычная імя Равенскага, гэта ўсё яе ініцыятыва, яе і яе выдатнай каманды. А вы далучайцеся, альбо спяваеце, альбо фінансуеце, каб мы усе спявалі. Дзякуй вялікі. І вам дзякуй. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.